Аднаго я прасіў у Господа, толькі таго шукаю, каб жыць мне ў доме Гасподнім ва ўсе дні жыцця майго. Псальм 26, верш 4. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок. І на гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце, ды шукаем тых адказаў, якія свет перад намі, хрысціянамі, ставіць у выглядзе самых розных выклікаў. У чалавека, які вызваліўся з палону матэрыяльнага свету, а бытавыя праблемы сыходзяць з п'едэсталу жыццёвых прыярытэтаў, жаданне ўбачыць дом, у якім жыве Господ, і ў ім пасяліцца, становіцца адным з фундаментальных. Яно з катэгорыі тых, рэалізацыя якога раўназначна адшуканню сэнсу людскога жыцця, бо гэта тычыцца адказу пра пытанне сэнсу нашага зямнога вандравання. І гэта натуральнае жаданне верніка убачыць, дзе ж жыве Господ, бліжэй стаць Бога. Рэалізаваць яго можа кожны вучань Хрыста, але для гэтага перш трэба стаць вучнем святога Яна Хрысціцеля і ніяк інакш. Евангелія паводле святога Яна ў раздзеле 1, апісваючы пакліканне апостала Андрэя, дарэчы, традыцыя кажа, што гэта першы з тых вучняў, якіх Христос паклікаў ісці за сабою. І вось Евангелие паводле Яна нагадвае, што на пачатку апостал Андрэй быў вучнем святога Яна Хрысціцеля. Андрэй, так бы мовіць, прайшоў школу пакаяння, дзе навучыўся не хаваць свой грэх перад Богам, але да яго прызнавацца дзеля таго, каб у гэтым граху садзеяным таксама каяцца. Прызнавацца, што грэх у жыцці ёсць, не баяцца гэтага. Але вельмі важна, прызнаўшыся да існавання граху ў жыцці, у гэтым граху таксама пакаяцца. Вось ёсць сутнасць таксама людскога паяднання з Богам. І вось той, хто пакаяўся, атрымаў здольнасць пайсці далей. Спачатку апостал Андрэй каецца, праходзіць школу у святога Яна Хрысціцеля, з'яўляецца яго вучнем, а пасля ўжо ідзе за Езусам, каб быць яшчэ бліжэй Бога. Так, а ці ж можна ўвогуле быць яшчэ бліжэй Господа, калі ты і так ужо маеш магчымасць прабываць у яго доме? Гэтую магчымасць атрымаў апостал Андрэй, як узгадвае Евангелие паводле святога Яна ў раздзеле 1, верш 38. Вось двое вучняў пайшлі за Хрыстом і з той мэтай, каб убачыць, дзе жыве. І калі Христос пытаецца у вучняў, чаго шукаеце, яны адказваюць: рабі, што азначае настаўнік, дзе жывеш. І вось менавіта гэтымі словамі яны паказваюць, што для іх ёсць прыярытэтная рэалізацыя жадання убачыць дом Господа. Пакаянне адкрывае магчымасць кожнаму ісці шляхам да дому Господа, а іншай дарогі да асягнення гармоніі з Богам і няма, шаноўныя сябры. Чалавек часта зводзіць сябе ў зман, калі спрабуе замест пакаяння і карыстання з Божага апраўдання сам сябе апраўдваць. Ведаеце, на сваім YouTube-канале я заўважаю, што пад відэа пачалі з'яўляцца каментары, праз якія некаторыя з гледачоў спрабуюць апраўдаць зло і грэх, у якім самі таксама памачылі свае пальцы, разумеюць, што у цяперашнім крызісе сацыяльна-грамадскім, які у Беларусі працягваецца, і ў якім апынулася ўся наша краіна,
Сёння праз зло сатана паказаў свае ашчэраныя зубы. І вось некаторыя каментатары разумеюць, што гэта не без іх удзелу таксама сатана дзейнічае сёння ў нашай краіне. І вось замест таго, каб актыўна супрацьставіцца злу, яны спрабуюць апраўдаць сваю маладушнасць і сваю бяздзейнасць перад гэтым злом. І для гэтага цытуюць нават Божыя словы, але перакручваюць іх. І прыгадваюць, што але ж кожная ўлада ад Бога паходзіць. Маўляў, і тое, што ў Беларусі сёння адбываецца, гэта таксама з Божага благаславенства. Ой, дарагія сябры, не трэба тут ускладваць адказнасць на Бога у тым, у чым мы самі вінаваты, ці пра сваю актыўную пазіцыю, ці пра сваю бяздзейнасць, але мы вінаватыя. Гэта не з Божага благаславенства адбываецца тое, што адбываецца ў нашай краіне. Гэта з Божага допуску, гэта так. А вось адказнасць у гэтым маем мы, кожны з нас. А асабліва той, хто асаблівым чынам памачыў свае пальцы ў гэтым вось зле. І той, хто апраўдвае сябе, то кажа так, што калі кожная ўлада ад Бога паходзіць, то у такім выпадку і тое, што адбываецца, таксама Бог сам вінаваты ва ўсіх злачынствах улады. І нават калі чалавек сам фальсіфіцыраваў выбары, або, будучы сілавіком, даваў ілжасведчанні, складаючы пратаколы, ці не на тых заводзіў крымінальныя справы, або судзіў і выносіў выракі не ў духу закона, але згодна са спадзяваннямі вышэй стаячай улады. Усё адно, згодна з іх меркаваннем, вінаваты Бог, а не яны, бо усякая ўлада ад Бога паходзіць. А значыць, вінаватыя не яны, саўдзельнікі канкрэтных злачынстваў, але тыя, хто вышэй ва ўладзе, і, безумоўна, сам Бог вінаваты. Ведаеце, гэта ж так лёгка спіхнуць адказнасць на кагосьці іншага і сказаць, што я не вінаваты. Так вось, гэта тактыка чалавека, які не хоча прызнаваць памылкі. Такая тактыка абсалютна ёсць чужая для хрысціяніна. Бо вучань Хрыста – гэта той, хто адказвае за свае ўчынкі і прызнае свае памылкі, і ў тым ліку прызнаецца да граху і ў ім каецца. Вось гэта вучань Хрыста. Вучань Хрыста – гэта не той, які кажа, што вось вінаваты не я, вінавата ўлада, вінаваты той і той. Канешне, і ўлада вінавата ў Беларусі ва ўсім тым, што адбываецца. Але гэта з Божага допуску і з нашага допуску. Я, шаноўныя сябры, увесь час чакаю, калі ж у нашым грамадстве пачнуцца свайго роду такія масавыя камінг-ауты ўсіх тых, дзякуючы каму рабіліся і робіцца злачынства дзяржаўнага маштабу. Чакаю, калі людзі пачнуць прызнавацца да таго, што спрабуюць схаваць ад ведама публічнасці. Спрабуюць утойваць, бо саромецца да гэтага прызнацца. Чакаю, калі пачнуць гаварыць: гэта я фальсіфіцыраваў выбары, гэта я збіваў людзей, гэта я пісаў пратаколы па статці артыкулу 23-34, гэта я судзіў невінаватых. Чаму чакаю? Бо гэта яны. Гэта вось тыя людзі, якія і пішуць пратаколы, якія таксама судзяць. Гэта яны таксама ідуць сёння ў храмы. Называюць сябе хрысціянамі, католікамі, праваслаўнымі, але насамрэч з'яўляюцца
здраднікамі Хрыста. Вучнем жа Хрыста можа стаць толькі той чалавек, хто перш стане вучнем святога Яна Хрысціцеля. Гэта значыць, прызнаецца да здзейсненых памылак, да здзейсненага граху. Каб стаць хрысціянінам, трэба ўмець забыцца пра ўсе мажлівыя атрыманыя матэрыяльныя дывідэнды за тое, што ты ўчыніў беззаконне, ды не баяцца іх згубіць, гэтых матэрыяльных дабротаў. Хрысціянін разумее, што ўсе матэрыяльныя бонусы нішто ў параўнанні з мажлівай стратай убачыць, дзе жыве Господ. Вось яшчэ раз узгадваю гэтае жаданне, якім кіраваліся апостол Андрэй, калі пашоў за Хрыстом. Убачыць, дзе жыве Господ. Так вось усе гэтыя матэрыяльныя бонусы, якія нам прапановвае ўлада, прапановвае свет, гэта нішто ў параўнанні з гэтай стратай убачыць, дзе жыве Господ. Без пакаяння ніколі не атрымаеш такой магчымасці. Без пакаяння можаш быць хітрым лісам, але ніколі не ўвойдзеш у валадарства Божие, у дом Божий. Можаш нават тут называць сябе хрысціянінам, ды усклікаць «Господи, Господи», маліцца ці ў царкве, ці ў касцёле. Можаш нават маліцца грамчэй за ўсіх, але і так не будзеш пачуты, бо, як кажа Христос у Евангелии паводле святого Матвея ў раздзеле 7, вершы 21, не кожны, хто кажа «Господи, Господи», будзе пачуты, да? І трапіць у валадарства Божие. Каб быць пачутым Господам, трэба ўжо сёння пачуць Господа. Нават калі спіш, нават калі сумленне тваё заснула і ніяк не можа абудзіцца, да? Бо ты яго увесь час убаюкаваў цягам, вось, можа, і дзесятка гадоў, а можа, нават чвэрць стагоддзя, спрабаваў неяк дамовіцца з гэтым сумленнем, што яно заснула беспрабудным сном. Нават калі так адбываецца, да? Будь здольным, як Самуэль, пра якога ўзгадвае стары запавет у першай кнізе Самуэля. Будь здольным скрозь сон свой прыватны, сон свайго сумлення, пачуць голас Божы, які цябе кліча. Бо гэта Бог у першую чаргу хоча, каб ты ўбачыў, дзе ён жыве. І будь здольным пачуць гэты голас Божы. Гэты голас кліча спыніць беззаконне ў тваёй краіне. І у гэтым ёсць наша адказнасць. І твая, і мая, і тых, хто сябе хрысціянінам называе, і тых, хто сябе такім не лічыць. Але адказнасць тут ёсць на кожным з нас. Спыніць беззаконне, якое дзеецца. Так вось, пачуеш сёння Господа, ты пачуе і заўтра Господ цябе. Не чакай заўтра. Прызнавайся да памылак сёння. Тады і ты паселішся ў доме Господа. Сябры даслухалі да канца, не забудзьцеся паставіць таксама падабайку, дзяліцеся відэа у сацыяльных сетках, падпісвайцеся на канал. Вялікі дзякуй усім тым, хто падпісваецца на гэты канал. Ужо вельмі хутка будзе падпісчыкаў 5000 чалавек. Для гэтага YouTube-канала гэта сапраўды не так мала. І як дасць Бог, то да новых сустрэчаў. Не забудзьцеся пакідаць свае таксама каментары, самыя розныя. На ўсе каментары спрабую адказаць. Толькі хіба тыя, которые праплочаныя, я нейкім чынам абыходжу. На жаль, сябры, мне за маю дзейнасць ніхто не плоціць. Вам за вашу дзейнасць, вось такіх каментатараў, якія апраўдваюць зло, вы маеце зарплаты. Вось у гэтым мы адрозніваемся. І вось нас, людзей сумленных,
Нас много, мы разам, і за намі перамога. З Богам жыве Беларусь!